Як заўжды зранку я дасылаю вам свае вітанні. Наперадзе годная і пачэсная місія — адшукаць у самых аддаленых кутках нашай краіны сапраўдныя каштоўнасці, што не губляюць вартасці з цягам часу. Адсюль, з Мінска, і рушым наперад у мінулае Кіраўскага раёна Магілёўскай вобласці. Хвостом рыба с хвостом водица милее. Эй, эй, косари, вы косарики мои. Почти девчоночка работать не умея. Эй, эй, косари, вы косарики мои. Пробить не прибежать, не перегнется. Эй, эй, косари, вы косарики мои. Як бачу я скрипки, як не перегнется. Эй, эй, косари, вы косарики мои. Наш неўтаймаваны рух па любай краіне на пэўны час прыпыняем у вёсцы Любонічы Кіраўскага раёна. Убачым асобныя элементы летніх абрадаў. Я ж у сваю чаргу кіруюся дазнавацца, што захавалася з гістарычнай спадчыны паселішча. Гей, гей, косари, вы косарики мои. Матка стара, счастья мало. Гей, гей, косари, вы косарики мои. Я молоденька, крестный ткала. Гей, гей, косари, вы косарики мои. Тони, тони, той вердечка. Гей, гей, косари, вы косарики мои. Припевай, припевай, моя сердечко. Гей, гей, косари, вы косарики мои. Ой, косарики, ой, косарики. У суседа дзяўчыначка работать не умеет. Музыка должна высекать огонь из души человеческой, так сказал Бетховен. И это замечательно получается у молодых артистов. Как это получится у Никиты Белько, сегодня не только услышим, но и увидим. Привет, Никита! Здравствуйте. Ты уже слышал песню, которая нам сегодня с тобой досталась? Да, конечно. Хорошо, ты представляешь, как будешь ее петь? Да, у меня есть некоторые наработки, сейчас попытаюсь их реализовать, наверное. Хорошо, тебя аранжировка устраивает? Да, конечно, мне, кстати, очень понравилось. Вон, ну, я старался для того, чтобы попасть в твой стиль, для того, чтобы попасть в твою тесситуру, чтобы она была тебе удобна. Все хорошо? Да, все супер, спасибо. Пой так, как она легла тебе на душу, и пускай она также хорошо ляжет на душу нашим зрителям. Давай будем пробовать. Па старой завядзёнцы праз пэўны час пасля вандраванняў мы сустракаемся ў сталічнай студыі. Адсюль будзем назіраць за абрадам у Любонічах і час ад часу завітваць сюды, каб паназіраць, як будзе нанова адраджацца даўнішняя народная песня. Гэтым разам дзякуючы намаганням кампазітара Сяргея Сухамліна і юнага спевака Мікіты Бялько. Мікіта Бялько — навучэнец рэспубліканскай гімназіі каледжа пры Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Лаўрэат і пераможца папулярных айчынных і замежных конкурсаў і тэлепраектаў. Фіналіст нацыянальнага адбору песні для Еўрабачання 2018. Уладальнік заахвочвальнай прэміі спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Там за лесом ручей течет, там за лесом ручей течет, тарарарай, ручей течет. Там мой милый коня пасе, там мой милый коня пасе, тарарарай, рай, коня пасе. Коня пасе, коню говорит, коня пасе, коню говорит, тарарарай, рай, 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 коню говорит. Ой, ты, коню белорывай, ой, ты, коню белорывай, тарарарай, рай, рай, белогривый. Даже коню к тёще на двор, Бяжи коню, тёше на двор, тарарарай, рай, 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 тёше на двор. Я на табе сена покладе, я на табе сена покладе, тарарарай, рай, рай, сена покладе. Мінулае вёскі Любонічы авеяна рознымі легендамі. Дагэтуль сярод мясцовых жыхароў захавалася адная з іх, звязаная з назвай вёскі. Жыла ў даўнішнія часы тут прыгожая і працавітая дзяўчына, звалі яе Любай. І было ў яе запаветнае месца ў лесе, куды прыходзіла яна адпачыць душой. Там і сустрэла хлопца Міколу, у якога закахалася. Вось ужо і сватоў прыслалі, але празнаў пра тое пан і запатрабаваў выканаць стары прыгонны звычай, каб нявеста ў першую ноч яму належала. Схапілі панскія гайдамакі Любу і завезлі да пана. Не вытрымала дзяўчына гэткай ганьбы, кінулася ў лес і наклала на сябе рукі. Той жа ноччу згарэў панскі маёнтак, а самога пана схапіў Мікола за валасы і пацягнуў на месца, дзе загінула каханая. На каленях прасіў злодзей літасці, але не дараваў яму хлопец. Пакацілася з пагорка панская галава, а там, дзе ўпала, утварылася балота. Гару тую людзі назвалі Прашэнскай альбо Прошчай. Пазней на тым месцы ўзвялі царкву, якая прастаяла некалькі стагоддзяў. Упала на Ивана, где ж ты купала, ночь ночевала, купала на Ивана, купала на Ивана, что ж ты купала, да вечерала, купала на Ивана, купала на Ивана, вечерала рыбку с перцем, купала на Ивана, купала на Ивана, а что лето да засвет настал, купала на Ивана, купала на Ивана, что брат сестру да любить не стал, купала на Ивана. А мы пераадольваем пэўную адлегласць і вяртаемся сюды ў мінскую студыю. Дарэчы, як нам распавялі, танец, песня, касары уласцівыя толькі гэтай мясцовасці. Зрэшты, варта адзначыць, што нам касарыкі сапраўды дагэтуль не трапляліся. Цяпер жа аўдыётрэк набывае новае сучаснае гучанне. За гэтым і паназіраем, завітаўшы да Сяргея Сухамліна і Мікіты Бялько. Рабіць, рабіць, не прыбіць, жак не перагнецца. Эй, касары, касарыкі вы мои. Эй, эй, касары. Ваня, сделай здесь, пожалуйста, эту самую отметочку. Як пачуе скрипки, рыбки. Знаешь что? Да. Мне кажется, вот в начале те фразы, которые ты попробовал пропеть, давай мы сделаем их такими модненькими. Ты можешь их не петь, мы их записали, я просто их немножко обработаю, и пусть они будут как FX в нашей песне, хорошо? А ты начнешь прямо с куплета и дойдем до припевчика. Да, понял. Там, где я обозначил припев, мы еще не разбирали. Ты там, пожалуйста, остановись. Я понял, хорошо. Поехали. Ой, у лузе, лузе на долине, на широкой луговине, на мягкой траве молодой Иван. Там девчаточки. не змаўчала. Громким голосом она кричала, а мой потонул, милый обманул. Все подруженьки сбежались, на подружку яны наругались. Не плачь, глупая, неразумная. Твой венок наверх всплывает, милый клятвою уверяет, хочет верным быть, одною любить. Ой, у лузе, лузе на долине, на зеленой луговине, на мягкой траве молодой Иван. Мы працягваем паглыбляцца ў міфічнае мінулае вёскі Любонічы. Маецца ў гэтых мясцінах і паданне пра Дзедаву гару. Некалі быў такі жорсткі закон, калі сталы чалавек рабіўся зусім нямоглым, родныя мусілі ад яго пазбаўляцца. Але адзін сын вельмі любіў свайго бацьку, таму цішком пасадзіў яго на воз, узяў што паесці ды апрануцца, завёз у дрымучы лес і там у зямлянцы бацьку свайго пасяліў. Бацька сабе і сам ежу здабываў, збіраў ягады, грыбы, арэхі, сілкі на зайцоў ставіў. Лішкі збожжа закопваў у зямлю. І вось неяк пасля шэрагу засушлівых гадоў і неўраджаю народ пачаў галадаць. Тады стары распавёў сыну, дзе схаваў зерня. Сказаў: «Адкапай, засей сваю зямлю, а астатняе раздай людзям». З тае пары сталых людзей пачалі шанаваць, а месца, дзе жыў дзед, назвалі Дзедава гара. Як под белою, под берозою, ой, люли, люли, под берозою, бил мужик жонку, бил ён лозою, ой, люли, люли, бил ён лозою, чтоб жена мужу покорилась, ой, люли, люли, покорилась, низко в ноженьки поклонилась, ой, люли, люли, поклонилась. Покажуся я свекру батюшку, ой, люли, люли, свекру батюшку, свекор батюшка, борони меня, ой, люли, люли, борони меня, свекор не батька, не отбороняя, ой, люли, люли, не отбороняя, би мой сыночек, би да научай, ой, люли, люли, би да научай, да и по свой обычай подворачивай, ой, люли, люли, подворачивай, да и по свой обычай, по своей мысли, ой, люли, люли, по своей мысли. Вяртаемся з Любонічаў у Мінск. Дарэчы, раней з нецярплівасцю чакалі ў купальскую ноч раніцы, каб паглядзець, як сонца грае, гуляе і скача, пераліваючыся рознымі колерамі. У нашай студыі таксама пануе далёка не шэры настрой. Ненадоўга паназіраем за творчым працэсам, што ладзіцца кампазітарам Сяргеем Сухамліным і спеваком Мікітам Бялько. И Бабка стара, сястра мала. А ты ж маладзенька, эй, касаре, кросны, кросны ткала. Ваня, поставь здесь маркер тоже. Никита, ну мы продолжаем. Песня долгая, но мы решили сокращать. Что мы тут сделаем? Мне кажется, нужно освободить аранжировочное пространство, чтобы дать как бы возможность вокалу в этом месте. Здесь такие слова, поэтому нужно как-то освободить немного. Хорошо, я тогда убираю часть инструментов, и ты будешь звучать только на оставшихся нескольких инструментах. Хорошо, таким образом мы это и сделаем. Хорошо, давай пробовать. Привыкай, привыкай, я есть сердечко. Эй, эй, касаре, я есть сердечко. Што тычыцца гістарычных звестак, то першыя ўспаміны пра вёску Любонічы датуюцца 14 стагоддзем. На пачатку 17 ў любоніцкім маёнтку пражываў літоўскі магнат Самуэль Пац. У 1750, калі ўладанні перайшлі да пані Альжбеты Завішынай, тут налічвалася 12 з паловай валокаў зямлі. Праз стагоддзе ў мястэчку Любонічы працаваў мукамольны завод Фарбера. Было адкрыта тры заезжых хаты, 8 крамаў дробязяў, тры мясныя і адна піўная лаўкі, яўрэйская лазня. А яшчэ гонар не толькі вёскі, але і ўсяго рэгіёна адна са старэйшых ткачыхаў вобласці Марыя Іванаўна Саланович, якая сама сабрала мноства экспанатаў для музея побыту Любоніцкага дома культуры. Тутака ж месцяцца і тканыя дываны, рушнікі, вышываныя кашулі яе аўтарства. Схожу в окенца, крепко плачу, Иди ко мне, моя мамка, я и не бачу. Иди ко мне, моя мамка, я не бачу. Да ты жива, ты здорова, дитя мое, ты влюбила, кохала сына моего. Ты влюбила, кохала сына моего. Яшчэ замуж не пойдзе, я на мала. Стоп, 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 стоп. Никита. А давайте здесь сделаем модуляцию, все-таки уже последняя часть. Перед кодой, да? Да-да-да. Хорошо, давай модуляцию и уже идем на коду. Ваня, включи нам, пожалуйста, с модуляцией где-нибудь там. Давай. Яшчэ замуж не пойдзе. Да, хорошо. Я на маладзенька, эй, касаре, Вы касарыкі мае, о, вы касарыкі мае. Хорошо, отлично, Никита, спасибо большое, очень приятно с тобой работать. Вось так мы разам з вами плённа і ў задавальненні бавілі час гэтым разам. Убачылі і пачулі багата даўнішніх песень і дзеянняў. Цяпер варта ацаніць супольную працу кампазітара Сяргея Сухамліна і спевака Мікіты Бялько. Слухаем «А под мостом рыба с хвостом» і сустракаемся праз тыдзень. Здзейснім чарговую пазнавальную вандроўку. Як заўжды нагадаю, абрады і песні ў нескарочаным варыянце можна адшукаць на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Убачымся. Ой, касарыкі, ой, касарыкі. У суседа дзяўчыначка работать не умее. Эй, эй, касары, касарыкі вы мае. Рабіць, рабіць, не прыбіць, жать не перагнецца. Эй, эй, касары, касарыкі вы мае. Эй, эй, касары, касарыкі вы мае. Як пачуе скрыпкі рыбкі, як не перарвецца. Эй, эй, касары, касарыкі вы мае. А вічачка, касматачка, хто ж цябе напасе? Эй, эй, касары, твоя матачка. Эй, эй, касары, твоя матачка. А под мостом рыба с хвостом. Эй, эй, касары, вы касарыкі мае. А под мостом рыба, рыба с хвостом. Эй, эй, касары, вы касарыкі мае. Бабка стара, сестра мала, а ты ж маладзенька. Эй, эй, касары, кросны, кросны ткала. Полни то, не то ведречка, прибивая бердечка. Эй, эй, касары, прибивая бердечка. Эй, эй, касары, я бердечка. Привыкай, привыкай, я есть сердечко. Эй, эй, касаре, я есть сердечко. Кросны не ткнутся по наших, гнутся яны гнутся. Эй, эй, касаре, по наших гнутся. Эй, эй, касаре, по наших гнутся. А под мостом рыба с хвостом. Эй, эй, касаре, вы касарыкі мае. А под мостом рыба, рыба с хвостом. Эй, эй, касаре, вы касарыкі мае. Заяе молодую, три казаки бьются. Эй, эй, касаре, три казаки бьются. Не бейтеся, не бейтеся, то не ваша.